Всем прывітанне, меня зовут Татьяна Демчук, і гэта мікравыпуск падкаста «Праца Ваца». І сёння мы паразмаўляем на такую досыць цікавую тэму, і назву я прыдумала таксама досыць правакацыйную, але гэта не проста так. Я сапраўды лічу, што работа са сваёй самазванкай ці са сваім самазванцам можа мець негатыўныя наступствы для існуючай кар'еры. І адразу спойлер, бо гэта ваша кар'ерная мэта можа здорава змяніцца пасля таго, як гэта самазванец ці самазванка трошкі прыціхнуць. Але па-першае, што такое сіндром самазванца ці самазванкі? Па-першае, гэта па сутнасці досыць папулярная назва сукупнасці станаў у парадыгме самаадзнакі. А это значыць у нарцысічнай парадыгме. Адразу тут хачу легалізаваць слова нарцысізм раз і назаўсёды, бо больш яшчэ сапсаванага слова ў інтэрнэтах, прынамсі ў інстаграмах я не сустракала. Так вот, нарцысізм – гэта свойства асабістасці, гэта, па сутнасці, тое, як мы сябе бачым вачыма іншага. То бок, гэта ўсё тое, што датычыцца нашай самаадзнакі. І давайце дамовімся пра тое, што нарцысізм – гэта не штосьці статычнае, гэта заўсёды нейкая шкала. І так як ён ёсць, самаадзнака ёсць у кожнага з нас, значыць, шкала нарцысізму ёсць таксама у кожнага з нас. І давайце ўявім яе як пэўную гарызантальную лінію, дзе пасярэдзіне ў нас 0, у левы бок гэта мінус, а ў правы бок гэта плюс. Уявілі. Так вось, 0 – гэта наш здаровы нарцысізм, гэта пазітыўнае ўяўленне пра сябе, гэта якраз такі дастаткова добрая самаадзнака, гэта дастатковая упэўненасць у сабе. Са мной усё, ў прынцыпе, окей. І нават калі ў мяне штосьці не атрымліваецца, глобальна я ўсё роўна окей. Калі ідзе адхіленне ў правы бок, то бок у вось гэты плюс, так бы мовіць плюс, мы размаўляем ужо пра пэўныя акцэнтуацыі, як і ў мінус таксама, але зараз пра плюс. Гэта так званы такі злаякасны нарцысізм, і пра такіх, вось менавіта пра такіх у народзе кажуць, нарцыс, боже мой, вот это нарцыс. І вось гэта тыя людзі, якія жадаюць пастаяннага захаплення, эксплуатуюць іншымі. Але, тут яны таксама гэта робяць, каб па сутнасці мець такую устойлівую самаадзнаку, але за кошт іншага. Усё не так проста, але сёння трошкі не пра гэта. Наш сіндром самазванца ці нашай самазванкі знаходзіцца якраз у супрацьлеглым баку. Там, дзе вось гэты тыпу мінус. Там мы вось у гэтым левым баку будзем пастаянна недастатковымі для чагосьці, там я буду самазванкай, і называецца гэты нарцысізм дэфіцытарны. Прабачце. І па сутнасці, што так гэта значыць? У мяне дэфіцыт любові. І тут сапраўды ўсё з дзяцінства, таксама з песні слов не выкінеш. Сапраўды у нас амаль усё з дзяцінства. Так вот, для таго, каб мне быць окей, мне трэба пастаянна гэта окей заслугоўваць, даказваць, і мне пастаянна трэба хтосьці іншы, хто будзе маю гэтую самаадзнаку нейкім нармальным чынам неяк трымаць. І гэта іншы, гэта можа быць сукупнасць іншых, гэта якраз такі можа быць нашая праца. І вось тут самы цікавы момант, што сапраўды праца можа быць якраз тым асяроддзем, якое і трымае нашу самаадзнаку. Але зноў-такі сёння не толькі пра гэта. І таму, кажучы пра сіндром самазванца ці самазванкі, можна казаць проста пра адсутнасць здаровага нарцысізму, адсутнасць здаровай самаадзнакі. То бок у мяне не хапае устойлівасці ў адзначэнні сябе. У мяне не хапае дастатковай упэўненасці ў сябе. І псіхатэрапія, насамрэч, досыць эфектыўна ў тым, каб развіваць гэтае свойства. Таму, яшчэ раз, сіндром самазванкі ці самазванца – гэта проста папулярная назва гісторыі пра трошкі такую дефіцытарнасць, пра хрупкую самаадзнаку і вось гэта неустойлівае я. Так прычым тут кар'ера, Таня, спытаеце вы, а ўсё проста. Як толькі самаадзнака пачынае калібацца ў межах нормы, бо сапраўды не ведаю, якія людзі, можа быць, сапраўды ёсць людзі, якія дасягнулі дзена ў гэтым всім. Але калі яна пачынае калібацца ў межах нормы, вы будзеце сябе адчуваць, у прынцыпе, окей, памылкі будуць здарацца, але вам будзе злосна, крыўдна ў гэты момант, але вашае пачуццё вартасці не памяншаецца, ці памяншаецца, незначна. Магчыма, вам стане сябе дастаткова ўжо, і не трэба будзе так упарвацца на працы, каб быць сабой давольнай.
чакаць пахвалы менеджера, каб парадавацца. І ў гэты момант можа аказацца, што ў прынцыпе не то, каб вам і падыходзіць той фармат работы, які ёсць зараз. І ў прынцыпе не тое, каб вам патрэбна гэтае павышэнне. І ў прынцыпе можа быць і камунікацыя, якая зараз вам не падыходзіць. І што вы в прынцыпе заслугоўваеце ўсё тое, што маеце, што скілы вашыя сапраўдныя, і можа быць і жопу рваць не трэба, і сапраўды я такое бачыла і не раз. А можа быць наадварот, ваша кар'ера бустане так і так хутка ў некалькі разоў, толькі ўжо ў той спосаб, які хочацца вам. І зноў-такі, гэта будзе зусім іншая гісторыя. А з гэтага вынікае, што і самазванец ці самазванка, ён таксама пра стабільнасць, пра бяспеку. Нам так прывычна. А пачынаць яго ці яе расшатваць можа быць не самай прыемнай гісторыяй. Але ж яно таго каштуе. Трывога самазванка ці самазванкі пачынае сыходзіць, становіцца лягчэй дыхацца. Я тут не буду даваць парад, як пабароць свайго самазванца. Адкройце любую, мне падаецца, артыкул, нават не артыкул, а пост в Інстаграме. Это жарт, канешне. Я сапраўды супраць гвалту над самазванкамі і самазванцамі ўнутранымі, вогуле нашымі унутранымі часцінамі. Проста яны зараз для чагосьці патрэбныя. Можа быць, якраз такі для пэўнай бяспекі. І можна пачынаць з імі хіба знаёміцца. Як эта істота выглядае, чым голасам і што яна кажа, а што яна хоча, а што ёй трэба ў дадзены момант. І, магчыма, з ёй атрымаецца пагаварыць і нават полюбить.